Вецер, сябры. Мяне не будзе некалькі дзён, таму што я ў далёкае падарожжа збіраюся. Я ўпершыню сам на далёкую адлегласць паеду. Та-та-та-та. О, добры вечар усім! Прывітанне, Буслік! Мне перадалі, што ты ў Афрыку вырашыў адправіцца. Так, мяне сваякі буслы разявакі запрасілі ў госці. І надоўга ты сабраўся? Не, на некалькі дзён. Я ж без вас буду сумаваць. Правільна, і мы будзем хвалявацца, як ты без нас? Ты ж яшчэ маленькі. Я ў Топа папрасіў падзяліцца сваімі любімымі цукеркамі і падару іх сваім далёкім сваякам. Добра, толькі многа не трэба браць. У Афрыцы ж спякотна, цукеркі могуць расплавіцца і стануць не вельмі прыгожымі. Ага, вазьму некалькі штук. Буслік, а ў Афрыцы ж столькі кракадзілаў. Ты не баішся ў іх пашчу трапіць? Вядома, баюся і буду вельмі асцярожны. Ты запомні мае словы. Калі сустрэнеш страшнага зубатага кракадзіла, адразу паспрабуй яго напужаць. Я буду пужаць кракадзіла? Вядома, ты пачні гучна сваёй дзюбкай шчокаць. Так? Ага, нармальна. А што ты будзеш рабіць, калі сустрэнеш і льва? Нават не ведаю, але я таксама спужаюся. Ён жа такі вялікі і з кіпцюрамі. А ты адразу ўспомні, што леў гэта сваяк звычайнай кошкі, толькі вялікі і грозны. Гэта я ведаю. А ты вазьмі з сабой у падарожжа цацку для каценя. Банцік на нітачцы? Ага, толькі леў з'явіцца, адразу дай яму гэтую цацку, і ён тут жа пачне гуляць з ёю, быццам ласкавае каценя. І яшчэ я ведаю, што знайсці агульную мову добра атрымліваецца з дапамогай усмешкі. Правільна, Буслік, усміхайся часцей. Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Прывітанне, дзядулечка Дабрадзей. Ага. А вы ведаеце, што наш Так. Буслік да сваякоў у Афрыку сабраўся? О, пабачыць сваякоў — гэта цудоўная ідэя. Але ж Афрыка так далёка. Нічога, Яна мне дапамагае сабрацца ў падарожжа. Гэта я навучыла Бусліка шчокаць дзюбкай, каб кракадзіла адганяць. А ёячкі. А яшчэ Яна параіла ўзяць з сабой цацку для кацянят і падарыць яе грознаму ільву. А ёячкі і льву. Так, ён жа на самой справе таксама коцік. Ой, Буслік, не ведаю, ці варта цябе адпускаць у гэтую Афрыку з львамі ды кракадзіламі, лепш не жартаваць. Не хвалюйцеся, дзядулечка, Буслік справіцца. Гэта добра, Буслік, што ты будзеш вельмі уважлівы з афрыканскімі жывёламі. Але ці падрыхтаваў ты самае неабходнае для падарожжа на спякотны кантынент? Цукерак я вазьму трошкі, бо яны растануць. Некалькі штук, каб пачаставаць сваякоў буслоў разявак. Ты я ж зусім не пра цукеркі. Вось адкажы, без чаго нельга ў сонечнае надвор'е выходзіць на вуліцу? Не ведаю. А ты, Яна, можаш падказаць Бусліку? А, успомніла. Ага. Бусліку трэба абавязкова ўзяць з сабою тэлефон, каб у любы момант быць з намі на сувязі. Ну так, на тэлефон забывацца не трэба, але я не пра тое ў вас пытаюся. Дзядулечка, вы самі падкажыце, што мне абавязкова яшчэ трэба ўзяць з сабой. Ха, а вось гэта. Оп. О, кепка. Так, без кепкі ці панамкі летам нельга на вуліцу выходзіць. А вось у Афрыцы тым больш нельга носу паказваць без кепкі на вуліцу. Дзякуй, дзядулечка. Я не хачу, каб сонейка мне ў галаву напякло. Можна яшчэ і сонечны удар атрымаць. Так, а яшчэ што неабходна пакласці ў заплечнік падарожніка? А, Фотаапарат, каб прыгожыя здымкі рабіць. Правільна, Буслік, вазьмі яго абавязкова. Фотаапарат — цудоўная рэч у падарожжы, але не забудзь захапіць вось гэта. Пітная вада? Так, гэта тое, што вельмі неабходна ў спякотны час. А ў Афрыцы паўсюль спякота. Так што усім раю час ад часу рабіць глыток вады. Тады і спякоту адчуваць не будзеце, і застанецеся бадзёрымі. А гэта мне вельмі спатрэбіцца ў падарожжы. Так, а калі захочаце прагуляцца па афрыканскім лесе ці беларускім, абавязкова трэба апрануцца так, каб вас камары не пакусалі. А хіба ў Афрыцы ёсць камары? Тут, там усяго хапае. Таму апранайцеся так, каб ваша тулава было пад надзейнай аховай. Колькі ўсяго! Як ні на што не забыцца? Не хвалюйся, Буслік, мы табе дапаможам заплечнік сабраць. І яшчэ раз нагадаем правілы падарожнікаў. Дзякуй, вы мае сапраўдныя сябры. І мы цябе вельмі любім і хочам, каб у цябе атрымалася добрае падарожжа. Ну а цяпер паглядзім цікавую казку. Калі ласка. Ну вось, а зараз час чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. І глядзець цікавыя сны. Пра цудоўныя падарожжы. Добрай ночы, даражэнькія. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.